Азатыра аўтаматычная бібліяграфія ў візе віг рэдактарах. Антон Літвіненка, Кіев, Ukraine. Так, дзякуй вялікі. Перш за ўсё скажу, што вельмі рады зноў вярнуцца ў Беларусі, дакладвацца тут, на гэтай канферэнцыі. І заўважыць, што калі патрэбна будзе, калі там будзе нешта благабачна, то копія слайдаў злітая на мэш-сетцы. Нарэшце такая магчымасць з'явілася, яна працуе, за што арганізатарам гэтай штукі вялікі дзякуй, калі яны тут прысутныя, ну калі не прысутныя, то таксама. А сённяшні мой даклад будзе ізноўку прысвечаны цяжкаму лёсу навукоўцаў увогуле, калі дакладней, то стварэнню спісу бібліяграфіі, стварэнню, ну, дадаванню цытаванняў навуковых працаў, спасылак на іх. Як, мабыць, хтосьці можа ведае, хтосьці не ведае, калі мы працуем, робім нейкую навуковую працу, мы яе афармляем, то ніводная навуковая праца, у прынцыпе, не амаль што ніводная, не з'яўляецца якосьці рэчы ў сабе, вось, сферычным канём у вакууме, які існуе асобна ад усяго іншага. Кожная праца, яна займае пэўнае месца ў агульнай сістэме тых ведаў, той сістэмы, вось, таго масіву структураванага навуковых ведаў, якім валодае ўсё чалавецтва. Адпаведна, мы ўвесь час павінны на нашых суседзяў па вось гэтай сістэме, ну, пра іх ведаць, пра іх гаварыць, з імі параўноўвацца. То бок, напрыклад, кожная праца пачынаецца з агляду літаратуры. Што зроблена па гэтай тэме, што не зроблена, што не зразумела, што невядома, і адпаведна, што на дадзены момант трэба рабіць актуальна і цікава. Пасля нейкія метадычныя абавязкова моманты, то бок нейкія методыкі, правядзення эксперыментаў, абагульнення дадзеных атрыманых і аналізу, мы таксама, ну, спасылаемся на літаратуру. Ну і калі мы атрымалі нашы рэзультаты, нашы вынікі, то параўноўваем іх з іншымі аўтарамі, што яны зрабілі, што ў іх атрымалася, што ў нас атрымалася, і гэтак далей. Адпаведна, нам увесь час патрэбна цытаваць літаратуру. Цытаванне літаратуры, ну, першасныя артыкулы, якім арыгінальныя, так званыя артыкулы, які вы пішаце тое, што вось вы непасрэдна зрабілі эксперыментальна, асабіста, ну, як правіла, ў саўтарстве, канешне, але тым менш вось, ну, арыгінальная праца, першасная. Там, ну, некалькі дзясяткаў спасылак. 30-50 залежыць ад акалічнасцяў. Калі гэта нейкая большая праца, напрыклад, агляд літаратуры, альбо дысертацыя кандыдацкая, доктарская, альбо манаграфія, там ужо лік спасылак ідзе на сотні. Сотні, можа, нават тысячы. Зрабіць спасылку вельмі проста, насамрэч. Ну, тут на слайдзе паказаны такі найбольш часты, як, прынамсі, у маём вопыце, і найбольш непрыемны для гэтых штук варыянт спасылак. Калі вы ставіце ў тэксце нумар спасылкі, ну і пасля ў канцы ў асобным раздзеле references, ну альбо там бібліяграфія, ставіце той же самы нумар і спасылаецесь на артыкул. Вось як тут артыкулы ў часопісе In Organic Chemistry, ну адпаведна па гэтым дадзеным можна знайсці і выйсці на яго. Ёсць яшчэ нейкі, ну, больш простыя варыянты, напрыклад, спасылацца па аўтару, калі ўстаўляецца замест лічбы ўстаўляецца аўтар і год выдання. Але, ну, не даводзілася працаваць, таму расказваць пра гэта не буду, тым больш гэта нашмат больш простыя рэчы, таму што сарціраванне тады ідзе проста ў алфавітным парадку, а і асаблівых праблемаў з гэтым немае. А якія праблемы ёсць тут? Падавалася б, усё вельмі проста. Ну, па-першае, то, як я казаў, што іх, ну, некалькі дзясяткаў, а то і сотняў. Па-другое, насамрэч, ну, амаль што не бывае так, калі чалавек вось пачынае пісаць артыкул і для яго з нуля рыхтуе бібліяграфію. Як правіла, заўсёды, калі вы працуеце над пэўнай тэмай, у вас ёсць нейкі корпус бібліяграфічных, ну, корпус літаратуры, з якім вы знаёмыя, з якім вы працуеце. Канешне, ён увесь час панаўляецца. Ну, і у тым ліку, калі вы пачынаеце пісаць артыкул, вы таксама трошку панаўляеце гэта. Але, ну, адсотак реюзінга там вельмі высокі. І пастаянна з'яўляюцца пытанні, што трэба вось такую спасылку, такое цытаванне, перарабіць вось у такое. Таму што першы, той часопіс, у які вы напісалі папярэдні артыкул, ён патрабуе рабіць вось так. Ну, гэта рэальны прыклад, гэта з патрабаванняў часопісу «Ангевантахімі»,
А вось гэта таксама рэальны прыклад з Nature. Ну, мы ставім высокія мэты. Так вось, ну, каб перарабіць вось гэта, у вось гэта, ну, патрэбна прынамсі дадаць назву. То бок патрэбна зноўку залезці на сайт часопіса, скапіяваць гэтую назву, пераставіць вось літары там пераставіць нейкім чынам, адфарматаваць па новаму шаблону. Плюс патрэбна, што яшчэ важліва зрабіць, гэта перанумераваць спасылкі і адсартаваць іх, таму што агульнае патрабаванне пры лічбавым фармаце спасылак заключаецца ў тым, што яны мусяць быць пранумераваныя ў парадку першага з'яўлення ў тэксце. Адпаведна, калі вы вельмі моцна, ну, там шмат працуеце з тэкстам, а з ім працуеш шмат, ён там шмат разоў як мадыфікуецца, перапісваецца, нешта перастаўляецца, выдаляецца, дадаецца, то пасля рабіць гэта ўручную вельмі вельмі непрыемна. Ну і фарматаванне таксама ўручную перарабляць непрыемна. Ну, аматары латэха, я думаю, ўжо якую хвіліну тут едка ўсміхаюцца, таму што яны-то ведаюць, што рабіць. Бо ў латэху існуюць асобныя пакеты тыпу таго ж біптэх, які дазваляе ўсё ўласна накіраваны на тое, каб гэта рабіць. Але, ну, жыццё цяжкае, і такія рэчы часам даводзіцца, і нават вельмі часта даводзіцца рабіць менавіта ў візівік рэдактарах. Тым больш, вось папярэдні дакладчык сказаў, што латэх вельмі папулярны ў некаторых асобных дысцыплінах, фізіка, матэматыка, праграміраванне, але усе іншыя, ну, вось, напрыклад, калі паймаць 10 хімікаў і спытаць у іх, што такое латэх, я думаю, што 90% не будзе ведаць увогуле, што гэта такое, у прынцыпе, нават слова такое не. Ну, з гэтым даводзіцца нешта рабіць. Апрача таго, да ўсяго пералічанага, ёсць яшчэ некаторыя пытанні. Справа ў тым, што, ну, добра, нават калі ў вас ёсць латэх, вы ён працуеце. Вы карыстуеце біптэхам для вашай бібліяграфіі, але вашу базу біптэхаўскую патрэбна яшчэ зрабіць. То бок яе патрэбна, ну, набіць, груба кажучы, скапіяваць туды, ўставіць усе гэтыя спасылкі. Гэта можна рабіць рукамі, канешне, але гэта непрыемна. Ну, рукамі ўсе ў палі ўбіваць, там праз той же кабіптэх, там, ну, ці якую, ну, альбо для аматараў у тэкставым рэдактары проста. Большасць навуковых часопісаў, яны дазваляюць са сваёй старонкі экспартаваць вось гэтую цытату, ну, фактычна запіс, асобны запіс у выглядзе асобнага файлу біптэхаўскай базы дадзеных. Ну, і не толькі біптэхаўскай, там, як правіла, яшчэ там шэраг прапрыетарных фарматаў таксама для ёсць. Але гэта таксама, ну, фактычна вам трэба гэта спампаваць, скапіяваць, перачытаць базу дадзеных, калі гэта некалькі дзясяткаў адразу, то гэта вельмі напружвае. У прынцыпе, калі ў вас ёсць спасылка, якая адназначна ідэнтыфікуе дакумент, альбо ў вас ёсць адзін з вось гэтых вось цудоўных ідэнтыфікатараў, якія фармальна па адным, ну, праз гэты ідэнтыфікатар можна выйсці на дакумент, то больш вам нічога не патрэбна. Усё астатняе фармальна можа зрабіць машына. Апрача таго, гэта ўсё трэба неяк арганізоўваць, таму што за некалькі гадоў, там, альбо нават дзясяткаў гадоў навуковай вашай працы, у вас збіраецца тысячы гэтых спасылак, і трэба неяк у гэтым усім разбірацца. Адпаведна, павінна быць нейкая арганізацыя гэта ўсяго і сінхранізацыя, калі вы працуеце на некалькіх машынах. Ну вось, адным з вельмі, я б сказаў, прасунутых спосабаў рашэння гэтай праблемы з'яўляецца праграма Zotero. Яна адразу скажу, што яна адна з некалькіх падобных. Параўнання, на жаль, сёння рабіць не буду, таму што з іншымі проста не працаваў. Ну, не даводзілася, даводзілася толькі бачыць там некалькі разоў той же Менделей, калі можа хто чуў, але ён у мяне так і не ўзляцеў, таму раскажу толькі пра адно. Гэта вольнае праграмнае забеспячэнне, першапачаткова зроблена як плагін да Firefox-а. Хаця пасля было, яны такі зрабілі стэндалон, але ўсё адно зручней карыстацца плагінам для Firefox-а, троху пасля патлумачу чаму. Ну, і адпаведна частка гэтай сістэмы з'яўляецца плагіны для Office-а, якія ўласна ў яго ўбудоўваюцца і займаюцца тым, чым павінны. Сістэма даволі эфектыўна рашае ўсе вышэй пералічаныя праблемы, а менавіта яна змяшчае утыліты, ну, як функцыі, якія дазваляюць адным клікам дадаваць цытаванні ў вашую бібліятэчку,
па цэламу шэрагу спосабаў, то бок вы можаце проста зайсці на старонку часопіса і адтуль там нажаць кнопку, ну таксама пасля пакажу, як гэта робіцца. Можаце ўвесці DOI, можаце ўвесці для кніг ISBN, ну і там яшчэ ёсць PubMed ID, ёсць іх там шэраг. Арганізаваць гэта ўсё, рабіць пошук, дадаваць тэгі, дадаваць related, як гэта, звязаныя публікацыі, і арганізоўваць калекцыі. І ну і синхронізація на власних серверах, там здається 100 метрів дається для гэтага. Няшмат, але калі туды не ліць PDF-ів паўнавесныя, то хапае надоўга. Наконт фарматавання, там гэтая сістэма выкарыстоўвае Citation Style Language, ну, мову разметкі заснаваную на XML, якая апісвае фарматаванне пад патрабаванні патрабаванні розных часопісаў, набор ўжо зробленых стыляў, распрацаваных стыляў, там вельмі вялікі. Вось па гэтай спасылцы яго можна атрымаць і адразу усталяваць, фактычна, калі ў вас ўжо усталяваная гэтая сістэма. І так, для тых, хто ведае, хто не ведае, лепей не ведаць, ГОСТ там таксама ёсць, праўда, толькі расійскі. Але ёсць. Не, ГОСТ на гэты самы, на афармленне спасылак, так як у дысертацыях афармляюць цытавы. Я не памятаю зараз які нумар там, там Расія, власна, ну, 708 там, здаецца, ёсць, вось, ну, расійская версія ягоная. Ну і таксама ёсць магчымасць экспартаваць тут калекцыю Бібтэх, ну, бібтэхаўскую гэтую базу, файл базу, базы дадзеных яго, імпартаваць яго ж і ну, а таксама камунікацыя з іншымі падобнымі сістэмамі, тыпу таго ж Менделея. Ну, яно рэальна працуе, тым же Бібтэхам, я, напрыклад, вось пакуль пісаў дысертацыю, уласна, праз Zotero, фактычна, ну, ўсё арганізоўваў праз Zotero, Бібтэх, у Бібтэх экспартаваў і карыстаўся гэтым файлам з экспартаваным для дысертацыі. Выглядае гэта прыкладна вось так. Адкрыта, то бок, ну, адкрыты Firefox, у ім адкрыты адпаведны плагін. Тры акенцы. У левым акенцы, ну, гэта на слайдзе гэта мая рэальная бібліятэка, адкрытая ва ўсім гэтым. Злева адпаведна спіс калекцый, адна з якіх вышэйшага, ну, як вышэйшага ўзроўня, то бок яна ўключае ўсе. Набор спасылак, якія ёсць, ну, публікацыі, якія ёсць у канкрэтнай у абранай калекцыі і адпаведна дэталі па кожнай, ну, па той, якая выбраная ў спісе. Даступны, таксама даступны паўнатэкставы пошук адразу і дадаванне тэгаў, дадаванне звязаных спасылак. Самы просты і прыемны спосаб дадаць спасылку у гэтую сістэму, гэта проста зайсці на старонку з яе абстрактам, ну, з яе анатацыяй, на сайт навуковага часопісу адпаведнага, які вам патрэбны. Ну, вось тут наведзены, як прыклад, Journal of Electroanalytical Chemistry. І націснуць адмысловую кнопку, якая дадаецца сюды у полі адрасу. І яно, там грабер напісаны, які на дзіва добра працуе, напэўна, працуе лепш за ўсе іншыя граберы, што для мяне асабіста было вельмі дзіўна, але тым не менш. Ну і таксама можна гэта зрабіць праз ідэнтіфаер. Ну, увесці DOI, напрыклад, там ёсць таксама адмысловая кнопка, каб гэта зрабіць. Так, стылі цытаванняў, ну, з якімі таксама праца ідзе на ўзроўні адпаведнага плагіна, ну, Firefox-аўскага плагіна. Да, уласна, забыўся сказаць, вось менавіта дзеля вось гэтай кнопачкі працаваць у плагіне Firefox зручней, чым у стэндалоне, таму што ў стэндалоне ў вас застаюцца толькі ідэнтыфікатары. Стылі цытаванняў выглядаюць прыкладна вось так. Гэта таксама рэальны фрагмент для часопісаў амерыканскага хімічнага таварыства. Калі, ну, там даволі вялікая бібліятэка, але калі вам нешта не хапае, вы можаце адаптіраваць нейкі стыль, які бліжэйшы да таго, што вам патрэбна, уручную. Ну, альбо зусім уручную, альбо ёсць яшчэ распрацаваны адмысловы рэдактар, які дазваляе гэта зрабіць. Прычым там ёсць функцыя, што вам даюць
бібліяграфічны запіс і прапануюць адфарматіраваць яго паводле вашых крытэрыяў. Ну, так як вам патрэбна. А пасля на аснове таго, што вы напішаце туды, сістэма сама робіць пошук бліжэйшага стылю да таго, што вам патрэбна. І кажа, вось гэты стыль бліжэйшы да вашага, самы блізкі, адаптуйце яго так, як вам патрэбна. Другая частка Zotero гэта плагіны, уласна офісаўскія плагіны, якія ўбудоўваюцца ў выглядзе тулбара ў адпаведны офіс, прычым даступны як OpenLibre і яны пішуць NeoOffice, а таксама дробна мяккі мерзотны офіс, але толькі ад 2003. Там нейкія абмежаванні, там здаецца у ніжэйшых версіях не падтрымліваецца там нейкая фішка, якая патрэбная для працы гэтых штук. Ну і там і здаецца ўсе падобныя сістэмы, яны пачынаюць працаваць толькі ад 2003 офіса. Гэта 7 кнопак, піктаграмак, дадаванне цытаты, рэдагаванне цытаты, ўставіць спіс бібліяграфіі, рэдагаваць спіс бібліяграфіі, абнавіць спіс бібліяграфіі, усталяваць наладкі дакументу і рэмув філку, выдаліць коды. Гэта значыць, ну, апошняе значыць пераўтварыць вось сістэму кодаў, які яна туды дадае ў астаточна ўжо канчаткова ўжо ў тэкст, пасля якога ніякае рэдагаванне праз Zotero немагчыма. А астатнія, ну, альбо інтуітыўна зразумелыя, альбо я далей пакажу. Дадаванне цытаты выглядае прыкладна вось такім чынам. То бок ёсць два магчымых інтэрфейсы хуткага фарматавання і extended, ну, як яны называюць яго класічнага. У хуткім вы проста вы атрымліваеце вось адзін радок, у якім нешта пішаце, выконваецца паўнатэкставы пошук, ну і вы выбіраеце са спісу таго, што вам прапануецца, з таго, што ёсць у вашай бібліятэцы. Паўнатэкставы, класічны, вы адпаведна глядзіце, ну, шукаеце па сваёй бібліятэцы, па калекцыях, там па можаце выбраць канкрэтныя ўжо канкрэтныя запісы і, ну, націскаеце дадаць, вынік выглядае прыкладна вось такім чынам. Ну, вядома, тут ужо зроблена акрамя дадавання цытаты аперацыя insert bibliography. Ну, выглядае прыкладна вось так. Карацей кажучы. Што такое document preferences і што менавіта там трэба ўсталяваць? Па-першае, ну, гэта стыль цытавання. Ён выбіраецца з таго, з тых, якія ў вас усталяваныя. Стандартныя там, здаецца, 10 ці колькі там гэтых стыляў, але, ну, вы дадаеце да сваёй сістэмы і у вас з'яўляюцца іншыя памеры таго, як вы іх дадаеце. Ці захоўваць спасылкі ў дакуменце. Шчыра кажучы, не тэставаў гэтую опцыю, яна па замоўчванні стаіць yes і, ў прынцыпе, працуе. І спосаб захоўваць цытатаў. Іх існуе два. Для, ну, гэта або reference marks для OpenOffice, або fields для дробнамякага. І другі варыянт bookmarks. Другі варыянт падыходзіць толькі для аднаго, гэта для таго, каб забяспечыць узаемадзеянне між, калі вам патрэбна, хтосьці працуе на адным офісе, хтосьці працуе на іншым, ну, на OpenOffice альбо ну, мікрасофтаўскім. І вам патрэбна забяспечыць перавод аднаго ў іншае. Першы выпадак гэта стандартны, першы тып. Ён не, ну, не дазваляе перадачу дакументу між рознымі офісамі, але ён нашмат больш зручны, таму што ў ім фактычна спасылка стаецца часткай тэксту. Вы з ёй можаце рабіць, ну, проста ўсё рэдагаваць як звыклы тэкст, капіяваць разам з вось гэтым нумарам, ну, з гэтым вось нумарам у тэксце, выдаляць, дадаваць, перамяшчаць кудысьці там па тэксту. І яно будзе, ну, вам патрэбна пасля будзе толькі абнавіць бібліяграфію і ўсё будзе працаваць цудоўна. Больш таго, там нават можна зрабіць копі-пэст у іншы дакумент. Ну, у вас, канешне, выклічыцца set document preferences для новага дакументу, але, ў прынцыпе, гэта можна зрабіць, і гэта будзе ўсё празрыста працаваць. Асабісты досвед гаворыць пра тое, што нават калі, ну, калі на у вас, напрыклад, ёсць два кампутары, два чалавека працуе над артыкулам, у аднаго ўсталяваны Zotero, у іншага не, вы можаце ўсю бібліяграфію весці там, дзе ўсталяваны Zotero, тое, што будзе рэдагавацца на іншым кампутары, нават калі там устаноўлена ось такое шчасце, у мяне проста кіраўнік вельмі любіць гэта,
эту цудоўную праграму менавіта гэтай версіі. Таму давялося паспрабаваць, і яно насамрэч працуе. Там выконваецца рэдагаванне, пасля вы проста загружаеце гэта на свой комп, там дзе ўсталяваны Zotero, і робіце рэфрэш. Ну, абнаўляеце спіс бібліяграфіі, усё працуе без праблемаў і без пытанняў. Ну, гэта была асноўная частка, цяпер яшчэ трохі больш некаторых брудных падрабязнасцяў і непрыемных момантаў. Так дакладней, як іх абыходзіць. Вельмі часта узнікае сітуацыя, калі вам трэба цытатку паправіць. Таму ж, як правіла, гэта павязанае з тым, што тыя ж сайты навуковых часопісаў, яны не зусім карэктна яе экспартуюць. Альбо экспартуюць карэктна, але там ёсць нейкае вельмі наварочанае фарматаванне, там субскрыпт, суперскрыпт, грэцкія літары, яно там не зусім, не заўсёды нармальна праходзіць праз усе гэтыя сістэмы. Проста рэдагаваць няма сэнсу, таму што наступны рэфрэш вам усё паламае назад. Можна выдаліць філд-коды, і тады ўжо рабіць, гэта ўжо тады звыклы тэкст, тады можна рабіць усё, што заўгодна. Але гэта радыкальны спосаб, менш радыкальны гэта, і там ёсць унутраны спосаб рэдагавання бібліяграфіі, і вы можаце кожную спасылку, адпаведна, гэты тэкст замяніць на ўсё, што заўгодна. Адзінае, што нумар вось гэты таксама перастане абнаўляцца. Прычым у тэксце нумар будзе карэктны, пазіцыя ў спісе бібліяграфіі будзе карэктная, але вось за гэтым нумарам, які будзе ў пачатку запісу, трэба сачыць. Іншы раз даводзіцца проста з нуля стварыць цытаванне. Напрыклад, вось у мяне так было, трэба было спаслацца на артыкул, які яшчэ быў толькі накіраваны ў рэдакцыю, адпаведна, ніякага запісу там быць яшчэ не можа. Ён там будзе яшчэ 10 разоў мяняцца, бо яму прысвояць доі, яму прысвояць старонкі і гэтак далей. І агульная ідэя, в прынцыпе, тая ж самая, што і на папярэднім слайдзе. Вы выкарыстоўваеце опцыю ручнога рэдагавання, але вам трэба на нешта спаслацца. То бок ствараецца нейкі dummy object, на які мы спасылаемся. Я, як правіла, выкарыстоўваў нататку. У Zotero, в прынцыпе, можна дадаваць не толькі нейкія сур'ёзныя такія спасылкі, на артыкулы альбо на патэнты, а яшчэ можна дадаваць нататкі, туды можна захоўваць, напрыклад, тыя ж проста URL-ы, спасылкі на старонку. У мяне, напрыклад, за кошт таго, што у адрасны радок дадаецца кнопка, увесь час туды пошта патрапляе, спасылка на старонку пошты. Выкарыстоўваеце нататку. Яна, вядома, ніякага нармальнага цытавання не прадукуе, але гэта выпраўляецца, вы проста рукамі ўбіваеце то, што вам патрэбна. Яшчэ адзін больш такі прасунуты момант, які не шмат каму патрэбны насамрэч, гэта кампазітныя цытаты. Гэта такі тып цытатаў, пад адным нумарам ідзе некалькі артыкулаў праз А, Б, С. Часам гэта зручна, калі вам проста трэба масава спаслацца на нешта. Часам гэта пачынаюць выкарыстоўваць не вельмі добра вось такім чынам. Вось так рабіць не трэба. Zotero не ўмее працаваць з кампазітнымі цытатамі прыродным чынам, але вы можаце выкарыстаць яе магчымасці для таго, каб зрабіць гэта так напалову ўручную. Выкарыстоўваеце Zotero, каб згенераваць цытаты прыродным чынам, пасля капіюеце тэкст, рэдагуеце, робіце вось такое. Спасылаецеся на нейкі dummy object і атрымліваеце вашу кампазітную цытату. Адрэдагаваўшы тое, што яно вам дае. Такім чынам, агульная выснова, гэта працуе, гэта вельмі зручна і праблема вырашаная. А таксама не сціплы спіс публікацый, якія з дапамогай гэтай сістэмы такі былі зробленыя і ўжо выйшлі ў друкаваным варыянце. Дзякую за ўвагу. Маленькое размещение такое, вот сразу хочу спросить. Понимаете, существующий плюс филотека, это не только то, что там химики, физики что-то пишут. Это система, позволяющая коллективная работа над документацией, единственная, эффективная, которую можно положить под систему контроля версий, под гид и работать группой. Да?
То есть там как раз именно мерч на уровне текстового кода будет работать более-менее хорошо, в отличие от каких-то бинарных закрытых форматов. К чему я клоню? Работать с библиографией стандартной, значит, workflow в LaTeX, если кто не знает, это библиотек, там с бэкэндами Бибер, еще что-то, да, там все полный ад, конечно, но она более-менее понятна. Если нам нужна цитата, мы просто берем ключевые слова, забиваем в интернет, находим там по словам BibTeX там ключевые слова и статьи, копипастим, готовы под BibTeX-овую ссылку, значит, наши файлы, и вот эти файлы также лежат под той же системой контроля версии, мы можем, как раз у нас нет такого понятия «моя библиография», это вообще какой-то бред. Библиография, она бывает по группам, по проектам, она как-то может композироваться из разных файлов. Бывает по-разному, на самом деле. Бывает по-разному, конечно. Все равно есть своя, но просто она у всех общая, ну, в какой-то части она общая, ну, да. Ну да, ну то есть просто если мы работаем с плоскими текстовыми файлами, я пытаюсь пояснить свою мысль, у нас есть большая свобода выбора, да, там, как их синхронизировать, как класть. Что происходит здесь? Здесь я вижу единый некий XML-файл, который гарантированно, если мы под систему контроля версии положим, при первом же конфликте XML-файл и маркеры конфликта, он становится полностью невалидным, в отличие от бибтеховских тех вещей, которые будут продолжать работать. То есть если, например, вы там такой латех-мастер в вашей группе и там какие-то математики, которые с трудом попадают по этим самым, да, там вы можете настроить им workflow работающий, поставить Sparkle Share автоматическим коммитом, гитаром и этого всего, и работать во всю Ивановскую фигачить. Я понял вообще твое замечание, но проблема в том, что как бы бывают ситуации, когда нужно делать именно вот так. Ну, это не, понимаешь, ты можешь... Это универсальный ответ на любые вопросы, можно, запомните это. Можно рассказывать, можно тут всю конференцию рассказывать о том, чем LaTeX лучше, лучше вот это всего, но понимаешь, когда у тебя стоит задача там, научную группу переучить под LaTeX, как бы, причем они будут активно сопротивляться изо всех сил, то опять-таки ты можешь им рассказывать это 10 раз, но все равно статью тебе придется писать в офисе. Понял. То есть твой ключевой поинт – это именно как бы совместимость с офисом. И тут я атакую еще следующим моментом. Большинство цитат, которые вы найдете в интернете бибтеховского формата, которые мы... Там часто используются макросы, даже там в этом, когда там, ну, имена, знаешь, этих фамилий каких-то там шведов, норвежцев, там, понимаешь, эти умляуты. Да, и вот когда засовываешь в эту ссылку, она не поймет. Это придется... Нет, так, а тебе не нужно ее засовывать в эту. Ты просто ты заходишь на сайт соответственного журнала там, или вводишь DOI и получаешь свою ссылку уже непосредственно в формате, ну, в том, который нужен. То есть ты ее просто Zotero у тебя ее получает. BibTeX, ну, я лично работал как раз, получается, наоборот. То есть я из Zotero вывожу это в BibTeX, ну а там неизбежно, конечно, на всех этих этапах что-то может немножко поломаться, но это вручную просто подправляется надфильком и все, и хорошо. Хорошо, ну, вопрос работает. Тогда, да. Когда вы, я так понял, что у вас основная, как бы, действительно, этот workflow, это именно Microsoft Office, и ты пытаешься вести целостную базу там для группы или для себя. Да, значит, как вы ее тогда синхронизируете, просто расскажи, а я передаю микрофон кому-нибудь следующему. На самом деле, это, ну, во-первых, как, Zotero используется в тех статьях, которые, ну, в которых я соавтор. Пока что мне не удалось убедить всю группу в том, что это круто. Поэтому, ну, в общем-то, на практике получается так, что это дело манажу я, потому что, ну, речь идет о тех статьях, в которых я очень, ну, как бы, один из, ну, как сказать, как это лучше сказать, ну, то есть я правлю много текста. Вот, и, в принципе, ну, то есть я непосредственно этим занимаюсь и синхронизирую, соответственно, через внутреннюю систему, ну, через эту, ну, хранилище Zotero, соответственно, я между своими компьютерами синхронизирую, ну и, в общем-то, все. Еще одно замечание насчет того, что ты говорил. Вот это все, то, что делается в офисах, на самом деле тоже прекрасно ложится под систему контроля версий. Я про это докладывал несколько лет назад. Оно работает. Ну, тогда это было еще больше в стиле Proof of Concept. Сейчас могу точно сказать, что это работает, это вполне хорошо, и это себя оправдывает. Оно мержит без конфликтов? А там workflow такой, что тебе особо мержить его не нужно. Тебе бинарные файлы особо мержить не нужно. Ну понятно, когда они бинарные, особо мержить их не нужно. Вот. Ну, то есть у тебя нет такой, ну, у тебя, как правило, не возникает таких ситуаций, что у тебя два человека одновременно работают над файлами, и у тебя проблема их смержить. Не возникает. Ну, тут есть некоторые особенности, связанные с тем, что, то есть, применение систем контроля версии применительно к программистам, естественно, будет выглядеть немножко по-другому, чем применение того же самого к процессу написания научных статей. То есть там реально workflow такой, что, ну, по сути, система контроля версии используется как хранилище, которое, ну, которым, ну, именно активного ветвления там не идет. Нет, ветвления, конечно, нет, но хотя бы просто мержи по пересечению по кускам блока, правки в одном файле, это возможно.
Вот, и чтобы это могла... Ну, это исключительная ситуация в нашем случае. Стас, эти чуваки мержат примерно так же, как обедали обедающие философы по очереди вилками. В смысле, не мержат, а пишут статью. Пока твой соавтор что-то творит, у тебя есть возможность отлынивать от работы, и ты обязательно этим пользуешься. Окей. Я передаю следующему докладчику. Ой, нет, господи, что я говорю, я передаю следующему комментатору. И вот что, люди, вас еще не отпустила овсянка, не набрасывайтесь на докладчиков. Бить нельзя, да? У меня, собственно, вопрос и замечание связано с предыдущим. Формат бибтеха, в принципе, не завязан на ретех очень жестко. Вот, поэтому чисто технически вполне возможно решение для офисов, связанные с бибтеховской библиографией. Видел ли ты такие решения и можешь ли ты сказать о них что-нибудь, если... Если да, видел, краем глаза видел, они все равно тянут за собой миктех, и на самом деле, ну, Zotero круче, короче говоря. Ну, это решило бы вот вопрос, замечание, о котором говорил предыдущий. То есть, мержевание библиографии, общая библиография для многих людей, эти вопросы бы все решались бы, если, например, же есть конфликты, то... Ну, показывает... Библиотехом можно пользоваться. Можно, ну, это есть такой, действительно, есть такой вариант, существуют такие... Там существует такой проект, я тут точно не помню уже, как он называется, но в итоге я в его сторону смотрел, но в итоге оказалось, по совокупности факторов, оказалось проще использовать именно вот это. Что, спасибо еще раз.